Продукты для програмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Прывітанне, сябры, прагучалі пазыўныя, можна сказаць, нашай кулінарна-фальклорнай праграмы «Еш, пакуль не запяеш», і мы яе вядучыя Сяржук Маркаў і Іван Кірчук са сваімі такімі цацкамі, як ён кажа. Ну што ж, у нас сакавік зараз на двары і раўнадзенства. Раўнадзенства – гэта калі роўны дзень, роўна ноч па часе, а значыцца, што сонца ўжо будзе болей. А як сонца прывеціць? Трэба ж нешта гатаваць. А гатаваць што гэта? Яешня, блінцы нейкія, так? Але блінцоў сёння не будзе, і яешня не будзе, ну, такім звычайным выглядзе. Будзе амлет. І не адзін. І зноў не вегетарыянскі, прабачце. Але абяцаем у хуткім часе выправіцца, і будзе ў нас нейкая постная праграма. Але сёння будзе ў нас два амлетики и один салатик з гародніны, каб не толькі вось мы набирали вагу нашу, трэба яшчэ нешта і такое дыетычнае все ж таки зрабіць, але са сметанкой абавязкова. Дыетычная сметанка. Так, ну что, давайте глядзіце, у нас все вельмі просто. Капуста, рэдзька, вельмі карысная такая гародніна. Дарэчы, у каго ну раптам кашаль, раптам хто прастудзіўся, прастыў, то змяшайце, просто трэба яе нацерці дробненька і змяшаць з мёдам, і адразу, амаль што адразу кашаль знікае. Мой Іван Іванович яшчэ ведае нешта пра рэдзьку, не ведаю. І нам патрэбна яшчэ цыбуля, яблык і морква. Все, больш нічого. Сметанка, не забудзьцеся, абавязкова. Продукты для программы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Я пачну рэзаць. А я раскажу трошки. Ну, па-першае, шмат розных звычаяў існавала ў гэты час. Я даведаўся, што бабулі, старыя бабулі, рабілі снежную бабу, потым яе разбівалі, разламвалі на кавалкі, каб зіма сышла з падворку. Это калі нармальная зіма была. Так, бралі зерне, пасыпалі дарогу, каб багацце ў хату прыходзіла. А яшчэ білі гаршкі. Ну, я так разумею, што ўсё, што разбівалі, гэта менавіта разбівалі саму зіму, каб яна сапраўды ўжо знікала на падворку. Што самае цікавае, на мой погляд, у гэты час рыхтавалі арэлі і гушкаліся, каб лён быў высокі. Раптам, хто не ведае, што такое арэлі, па-беларуску, это качелі. Так. Арэлі. І ёсць песні, звязаныя з гэтым. У бару калыска, высока не нізка, у бару калыска, высока не нізка, калышуцца дзеўкі, слічныя паненкі, калышуцца дзеўкі, слічныя паненкі. Ты мне маладзенька і туды захацела, спараць цёмную ночку і туды заляцела. Ну, вось так гушкаліся і спявалі такія песні, якраз з арэлямі. Глядзіце, у нас звычайная міса, у вёсках мы таксама выкарыстоўваем звычайныя місы. Ніякіх у нас, кажам, фэнзі-пёрсаў гэтых няма. І тым больш, дарэчы, так, і гэта такі, ну, можна сказаць, тренд, нават такія вядомыя кулінары, кухары, як Джеймі Олівер. Ён заўжды выкарыстоўвае звычайны просты посуд, ніякіх такіх. Так, ведаеце, так, што рабіць, каб капуста была крыху такая больш мягкая, каб не зусім уже хрустела. Трэба пасаліць крышечку і памяць. І памяць, вось так. Мнём, каб яна яшчэ пусціла свой сок. Во. І зараз я пакуль буду націраць рэдзьку. Я ўжо бачу наступную акарынку, цацачку нейкую у Івана Івановича. Я думаю, што ён можа. Ну, Ганна Мазоўка, па-першае, выдатны майстер. Я маю амаль з 10 музычных інструментаў, зробленых з гліны.
гэтым майстрам. І яны амаль усе ўвайшлі ў монаспектакль «Дарожка», таму што «Дарожка» – гэта монаспектакль ад нараджэння чалавека да яго смерці. Таму розныя інструменты гучаць у розных рытуальных пляцоўках. Ну, раз я атрымаю гэты інструмент, то на ім я выконваю менавіта калыханку. А калыханка – гэта першая песня, якую чуе кожнае дзіця. Пайшоў каток у лясок, знайшоў каток паясок. Ай, люлі, люшанькі, люлі, знайшоў каток паясок. Пайшоў каток на ганак, знайшоў каток баранак. Ай, люлі, люшанькі, люлі, знайшоў каток баранак. Цуд. А чаму вось зараз, глядзіце, ну што ў нас могуць з калыханак назваць? Бураўкіна? Напэўна, калыханку, якую па тэлебачанні чуем з дзяцінства вядуць. А куды зніклі? Яны не зніклі. Яны, па-першае, ёсць у запісах этнографаў, фалькларыстаў і даволі шмат. Ёсць том беларускі фальклор, ёсць беларуская народная творчасць, дзіцячы фальклор, дзе даволі шмат калыханак, розныя тэксты. І яны вельмі цікавыя, таму што там і кот Баюн успамінаецца, і розныя птушачкі, і так далей. Тэксты выдатныя, мелодыі. Мне здаецца, што шмат яшчэ такой імправізацыі існавала, таму што бабуля, відаць, каб дзіця заснула, яна быццам сама вандравала па таму свету, які прыдумляла. То бывае так, што дзіця яшчэ не заснула, а ўжо калыханка і скончылася. Таму што нешта запісаў, там ходзіць жораў па балоце, і, відаць, больш няма фантазіі, і прыйшоў. А куды ён прыйшоў, гэты жораў? Ці да хаты, ці да дзіцяці? А вясновае раўнадзенства, яно сугучна ж з восеньскім, так? Які, ну, у чым адрозненне, скажем, у абрадах? І тут, па-першае, дзень прыбывае, а там што дзень будзе ўбываць. То бок тут, напэўна, і песні, і абрады больш такія вясёлыя. Ну, і там будуць вясёлыя, не скажаш, што яны не вясёлыя. Ну, чаму? На зімачку. Там да зімачкі яшчэ далёка. Таму што гэта, відаць, восень, гэта больш такія кірмашы. А, ну так, гэта ж вяселле. Кірмашовыя такія сустрэчы. А кірмашы былі розныя. І вяселле, дарэчы. Грыбныя, ягадныя, конныя, як пачытаеш. Ну, у нас што, дажынкі зараз, як кірмашы? Ну так. А калі казаць пра раўнадзенства, якія там вось мы казалі зараз пра снежную бабу. Калі няма снежнай бабы. Ну як зараз, ну няма снежнай бабы. Што рабіць, як вось сустрэць гэты такі знакавы дзень, Ну, калі ёсць гулі, то трэба стукаць, каб пчолы прачыналіся. Таксама і адразу убегаць. Не, ну розныя звычаі, ведаеш. На мой погляд, такой песні, каб яна была менавіта пра раўнадзенства, я не ведаю. І зразумела, што тут і вясна, і тут трэба рыхтавацца далей, бо будзе Юрій, і гэтак далей, будуць іншыя святы, звязаныя з жывёламі, з полем, з працай. І тут праца будзе пачынацца, а калі гаварыць пра восень, то яна будзе скончана. Песні будуць... Таксама радасна. Радасна, калі праца пачынаецца, радасна, калі ўжо цыкл скончыўся. Потым ураджай. Так, ну што, салату мы нашу накрышылі, зараз нам застаецца толькі... Ай, не будзем саліць. Я ўжо прысаліў крыху капусту. Каму патрэбна будзе з нашай здымачнай групы, той сам сабе. Так, я толькі ўсё роўна дадам крыху перцу. Не магу без яго. Вось так. Ну, гледачы ж не будуць гэта есці, дадавай. Дадавай. Так, і як мы абяцалі, абавязкова нашу любименькую сметанку, нашу сметаночку. Я бы, может, доверу вам, Иван Иванович, помешать. Давайте. Можно помешать. А я буду рыхтавацца непосредственно уже до нашего омлета. Омлет. Який звязаны з сонцем. Так, з сонцем, тому что все, что круглое, яешня, так, і блин, і омлет, гэта ўсё звязана з сонцем. Будем таксама закликать хутчэй уже сонца, бо зімачка нас
не вельмі радуе на ясныя дзянёчкі, абсалютна можна сказаць. Першы мы зробім вось такі. Амлет можна, дарэчы, яго раўняць на італьянскую піцу. Знову. Ну, зноў на італьянскую піцу, таму што... Спаборніцтва ў нас ідуць. Та няма ніякіх спаборніцтваў, а все роўно нашы пераможуць. Перамогуць. Першыя не даедуць до нас. Так, возьмем вось такую вязковая кілбаска. Глядзіце, о, натуральная оболонка. Вязковую кілбаску, все просто. И нарезаете вот такими колечками. Я хотел веселые песни, но я вспомнил зараз вёска речень, здається, записывал от бабули. Там бабуля такая затягнула. Думаю, коли скончить, а это початок песни. Это уступ. Где же ты была, моя не чужая, за Уралом лен брала, девка молодая. Ой, где ж ты была и забарылася, на Діравым мосту провалилася, на Діравым мосту провалилася. И так далее. Вот черт тебе нос на Діравый мост. Кабы Милка не Дира, не ходила бы туда. Вот тебе веселая. Ось такая веселая. А то кажут, что белорусский фольклор вельмі Ага, такі гэта сумны, звычайна. Ну, сумных песень хапае, але, напэўна, гэта, ну, у любым фальклоры. І гледзячы на тое, што у нас не так шмат сонечных дзён, гэта нармальная з'ява. Глядзіце, бярем на 2 амлетики, мы возьмем 4 яйкі, не будем сябе мы стрымліваць. Дома я звычайна на 2 раблю з 3, але тут Про уже яку маю песню? песню. Так. Давайте. Была у бабы курка-рабушка, лилю, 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 лилю. Нанесла яец полен коробец, лилю, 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 лилю. Всем ребятушкам по десяточку, лилю, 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 лилю. Но мальчишку недостаточка, лилю, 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 лилю. Вывели ему вора на коня, коня не береть, поклон не даеть. Вывели старую бабу не береть, поклон не дать. Вывели ему девку молоду, девку ён узял и чалом отдал. Коли молодая, чему не взять? Конечно. Так, ну что, трэба нам зараз узбіць наши яйки. Я схожу по венчик и хутенько вернусь. Трэба крыху посолить, але не шмат. И радостно бабулиным венчиком цудоўны, вось мне так падабаецца гук Карыны. А Іван Іванович, як вы лічыце, вось гукі з музычных інструментаў, гукі песень, яны ўвогуле неяк уздзейнічаюць, Так. як вы кажаце, заўжды кадзіруюць прастору. Калі, Уздзейнічаюць. напрыклад, прыходзім мы у краму, а там музыка гучыць. Целый день. Так, Электронная. а ці верыце вы тое, што кажуць некаторыя сеткі гандлёвыя? Адмыслова ўключаюць такую музыку, Каб каб ты ты всё- больш бадзяўся па гэтых Ничего не рядах. разумел, что купляешь. Ага, і все накидываешь. Ну, видя. По-перше, я не слухаю уже, я уже призвычаюся не слухать такую музыку у крамах. Уздзейнічае, шмат ёсць матэрыялаў розных, будем казаць, экспериментаў, дзе і паказваюць, і доказы ёсць, як уздзейнічае. Ну, вы заўважце, што нашы продкі столькі музыкі не слухалі, колькі гучыць сёння ў нас. Это была музыка, звязаная з абрадамі і святамі. Гэта калыханка, гэта вяселле, так? Дзіцячыя нейкія песні. Ну і календар, зразумела, каляда, масленка. А тут у нас гучыць кожны дзень. Але ж, акрамя фольклора, я ведаю, што вы любіце і цяжкую музыку паслухаць там часам. Ну, і пачынаў з гэтага. Дадаем малако. Глядзіце, так што, ну, у нас вось такая пенка прыгожая атрымалася. І дадаем, памешваем і дадаем малако. А мукі даеш? І муку дам. Пачакайце. Ось. Ну, хопіць малака. Зноў-таки крыху перамешаць. А скажыце мне, калі троіца выязджае на гастролі?
далёка. Вы ж былі, напрыклад, у Чылі. Вось чым вы там харчаваліся, чым частаваліся? Там Некого же осьминога ели там. Да. асьмінога. Але ж у Чылі таксама бульба ёсць. Ну я не Там- ел там. бульбу, Не? Не. Там же ў Перу, у Чылі, там гэтай бульбы там каля 3000 гатункаў. А. Вось. Не памятаю бульбу, памятаю, что некие незвычайные были такие стравы. Выйшла мука, вы хацелі муку? Так, Вось так, яна. хоть строшки, будь расти тады, ведаю. Бабуля додавала так само. Так, так. Не, что датычыць гастролей Троицы, ёсць тая ежа, якая запланавана фестывалямі. Ну, бывае, штосьці можам самі зайсці, некая там мексиканская, экзотики. мексиканская кухня. Там конікаў, кузнечыкаў паесці. Конікаў не ели, не. Мясо. Мясо Мясо? было цікава. З такімі вострымі прыправамі паспрабаваць. А што самае вось падчас гастролю, ну якая самая экзатычная была такая страва? Гэта свая ежа, якая у бусе ляжыць. Кансервы нейкія, тушонка. Это самая Ну, экзотика. калі першыя выязджалі на такія доўгія, на 5 тыдняў была у нас паездка, то зразумела бралі з сабой нешта з Менску. А так заўсёды, дзе прыязджаеш, хочацца ж паспрабаваць там, што ў Іспаніі, там, што у Канадзе, у Малайзіі таксама незразумела, што елі, таму што ну, на выгляд быццам бы Включаем пательню. курыца, а можа і не курыца. А може і не курица. А мы будем додавать сыр, будем робить, я ж кажу, белорусскую пиццу. Это аутентичная, конечно, кухня, але с таким уже модерновым подходом. Скажем, как не то, что казали, ну что это такое? Ну, как молодость так само зацікавилась, ну, о, можно такое за 10-15 хвилин зробити. Не ходить. Ну, такі гроші віддавати. Пайшов, набив десяток яких яєк, навіть можна не десяток, коли студент пайшов два набив. Собі Всё. і каханки. Коли для кого це секрет, можна набити два. Не обов'язково набивати десяток. І все, і зробив собі цудовний омлетик. І буде вам, коли день, наприклад, такий пахмурний буває, одразу омлетик зробили, все, соненько вам у хату і все. І одразу радісно. Ну, по-перше, ще ж треба подумати, тут є філософія, що перше було, яйка чи куриця. Ось покуль робиш і думаєш. І кожен раз так. Ага. І думаєш, і думаєш. І кожен раз різні докази. А ти що думаєш? Ну, ну яйка ж повинна бути з куриці. Так, почекайте. Куриця повинна бути з яйка, так? Але, ну яйка ж так само з куриці. Вот что, я не веду. Але все равно, коли глядзець, наприклад, міфології різні, там все ж таки яйка гэта сакральная рэч, вельмі сакральная, не курыца, а Мне яйка. здаецца, жрацы ели так само, каб зразумець, што было першае. Гэта потым уже до людей дайшло. Дык І ш- ёсць дык нават што? песня. Подливаем олею? Да. Нават ёсць песня, фрагмент толькі скажу, што на царкоўцы гняздечка, а ў гняздечку яечка, а на яечку птушачка. Тож зразумела, што першая была птушка. Все ж таки птушка. Ну, яно само так не могло сабе Ну, конечно, з'явіцца. з'явиться. Але трэба думаць. А сакральная все ж таки яйка, а не птушка. Ну, хотя дзе. Хотя дзе. А у нас увогуле, як вось неяк у размове вы казалі, што мядзведь, ён першапродак. Я разумею, што пра гэта у нас будзе асобная праграма, а мядзведь першапродак. А птушкі, вось рунадзенства, гэта ж што? Гэта Прылёт душак. Так Буслоў, само. Буслоў. Чакалі бусла, і хто першы ўбачыць, лічылася з дзяўчат першы замуж пойдзе. Ага. Ну, я так думаю, што ўсё, што было да чалавека, гэта і ёсць нашы першапродкі. І каза, і мядзведь, і воўк, это і ў казках, і ў паданнях розных. А птушачка, ну, цікава пра птушку тое, што ёсць такая легенда, здаецца, што птушачка плавала па моры, а потым нырнула і дастала ў рот зямелькі сабе. І ў клювік. І зямелька пачала расці, вось з'явілася тая зямля, на якой мы жывем. Таму у просто. нас птушкі заўсёды былі ў дзядоў, бабуль. Цэлы падворак. Можа, якая яшчэ-небудзь якую планету зробіць. Ну што, пайшлі заліваць наш першы омлет. О. Зноў цыбуля пойдзе. Зноў цыбуля пойдзе, гэта на другі. Ну куды без цыбулі? Без цыбулі, без кілбасы, без морквы, без капусты, без цыбулі. Слухайце, у нас, напэўна, яшчэ ніводнай стравы без цыбулі не абышлося.
Бо солодкое не рихтовали. Десерту не було. Може будуть десерти з цибулі. Поспробуємо нешта. Кажуть, французький луковий суп, він так само солодкий, нейкий цікавий. З медом? Не, сам лук, ён же дае чаму такі колер, калі ён смажыцца, гэта ён выдзяляе цукар свой. Так, ну что, давайте зелянинки. Зелянинки, краху зелянинки. А, не, давайте мы спочатку отправим вось гэта на наступный омлет. Оп. На наступный отправили. И зараз зелень, зелень, зелень. Знову дримба вже була у нас, дримба, але Дримба. можна співати так дримба, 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 і буде нова пісня. Можно навіть альбом записать такий. Ну, ось Пригожин. О, все, дали зелененького. Такий студентський варіант у нас отримався. Не ресторанний, але по в'язковому, по студентському. Нормально, правда? Покуль смажиться цибулька на другий омлет, Іван Іванович має що заспівати завжди. Ну, коли не Він може, конечно, сказати, коли нема що їсти, можу заспівати. Ну, давайте спочатку заспіваємо, а потім... Добре. Ну, раз сонце, раз узгадується, зрозуміло, що расте, прибуває. Да ти ярка, і сонце. Сонце, не бувала же ти у наймі, чтоб ти у наймі побывала. Ну и так далее. Пригожа, пригожа. Ну, наши продки не спевали кепские песенки. А были какие-нибудь такие гулливые, скажем так, на грані фоли, як кажуть, Ну, чему не? з таким подтекстом? Да, я по грибы пошла, боровик знайшла. Ага. Але все пристойно, зауважте, пристойно. Не треба ніякої нецензурщини, о, пішла. Я злопала там такого зайца, бачила його такі вуші. І так далі. Бабуля одна розказала так, що коли, наприклад, на вечорках чули хоч одно бридке слово, виганяли гэтага хлопця з вечорок, як трутня з вулля. Ось і все повідання. Дискваліфікація. Ось все повідання, одно слово. А у нас сьогодні йдеш у школу, йдуть малі дітки, вони можуть доволі шмат Можна чому навчитися. таких слов сказати. Так, ну Нет. что, пойду залью другий наш омлетик. А коли куриця? А куриця потім Наверх. зверху пойде. Ага. Ось як отримлюється. Ось як. Ну що ж, один у нас омлет готовий, а на другий ми засипемо звичайною вареною курицю. Я, наприклад, каб отварити бульйон, просто беру грудку, філейну частку можна на нечто інше пустити на салати, то і все. А то, що остається, і криху м'яско зняв, його потім зараз закинемо на омлетик разом з сиром. Пошли. А я поіграю. Конечно. Наш другий омлетик уже так само готовий. Будемо забирати його, ну і поспробуємо пригоженько неяк викласти на талерку, але не обіцяємо. Часом
всякое здарається. Зараз оп. Давай соскокуй. Оп. О! Все. Отрималося. Отрималося. Все, Іван Іванович просить. Зелянинки. Завсюди. Обов'язково. Зараз усе буде. Веснова тематика. Ну, Хутка почне расти трава. ось у нас 2 соніки вже є. Понасметили, як сапраўдныя. Ну, одразу бачно, так що люди працюють, готують. Коли б не готували, було б все чистенько. А у нас нормальний працовний такий стол. Ну що, сябри, ми будемо частуватися, напевне, так? Іван Іванович? Можна трошки? Так, ближей поставимо. Угу. З якого почнете? З этого? Ну, З этого? давайте гэта почнем. Ну, давайте з этого. Ну, ми починаємо. Отримав ще менше, але все одно смачно. Да-да. Давайте другі. Тестим. Гэты будзе цеплейший трошки. Угу. Бо той був вже холодний. Треба на гэтым, може, і пахукать. У нас же салата, глядите, що є. Оп. І сапраўдне веснавы зараз таким. Будь-там у вёску приехал до бабуля. Мы і так увез. Ну. Це правда. Ну, будемо розвітуватися, тому що Давайте развитываться, потому что нема часу, хлопці. хочется уже худшей доесть им. Змагаться з этим. Сябры, весна надыходзіць імкліва. І калі раптам, ну няма соніка на небе, ну хай яно будзе ў вашай душы. Правда? Еш, пакуль не запяеш. До сустрэчы, усяго добрага. Всього доброго. Покуль не запяєш. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.